Работа над першай чаргой будаўніцтва магістралі вядзецца ўжо некалькі гадоў. Для дарожніка Ігора Даманцевіча гэты аб'ект стаў амаль родным. Мужчына пачынаў працу з самага першага дня вялікай рэканструкцыі. Увесь гэты час яго палівальная машына, верны спадарожнік і надзейны паплечнік на гарачым у прамым сэнсе гэтага слова аб'екце. Сёння, азіраючыся назад, дарожнік прызнаецца, праца прароблена каласальная і вынік таго варты. Везде сложная работа по-своему. Где-то не ночные приходилось выходить, где-то еще что-то. Ну, есть нюансы везде. Ну, это дорога, ее надо строить. Надо сдавать, как положено. Красиво, чтобы всем хватало. Гордость, что мы можем, сумели, сделали. Ну и вот, остается сейчас оценить народу. Першая чарга будаўніцтва ахапіла амаль 17 кіламетраў дарогі, на якіх з'явілася цалкам новае пакрыццё. Замест старога асфальту, які не вытрымліваў нагрузак і патрабаваў пастаяннага рамонту, укладзены сучасны цэментабетон. Маштабныя работы закранулі не толькі само палатно. Для бяспекі і зручнасці вадзіцеляў і пешаходаў узвялі сучасныя пуцеправоды, уладкавалі пешаходныя пераходы і абнавілі прыпыначныя пункты. Работы в большей степени подходят уже к концу. Сама картинка уже вырисовывается, дорога видна. Порядка 70-80 человек, даже больше, если не считать подвижного состава. Ежедневно задействовано порядка подвижного состава в районе где-то 30-35 единиц. Наогул маштабны праект мадэрнізацыі магістралі падзелены на 5 чэргаў. Першую лакаматыўную плануюць цалкам завяршыць ужо ў верасні. Зараз на адрэзку ад рэчыцы да Каравацічаў засталіся апошнія штрыхі. Будаўнікі заканчваюць монтаж дарожных знакаў, умацоўваюць узбочыны і наносяць разметку, каб у тэрмін адкрыць рух для аўтамабілістаў. Магистраль М10 является, безусловно, ключевой магистралью для нашей страны. И по поручению президента реализуется масштабный проект по реконструкции практически от Реческого перекрестка до обхода города Калинковичи. То есть будет соединена магистраль с выездом на Мозырь, на Калинковичи и дальше на Минск. Такая своеобразная, можно сказать, закольцовка страновая. Вот сегодня мы оценили возможности подготовки реализации следующих очередей. Это и наличие разработанной проектной документации, и наличие финансирования. Поэтому плавно переходим в реализацию второй очереди. Другі этап абяцае быць крыху прасцейшым, бо шлях пралягае пераважна праз лясістую мясцовасць, дзе менш падземных камунікацый. Наступный участок таксама оденуть у трывалы бетон. В сентябре месяце 2026 года будет произведен ввод в эксплуатацию первой очереди и будет начинаться работы по реконструкции второй очереди данной автомобильной дороги. Сегодня ведутся проектно-изыскательские работы, проект находится в экспертизе, ждем выхода его в августе месяце. Як азначыў намеснік прэм'ер-міністра Александр Терахаў, у цэлым па даручэнні кіраўніка дзяржавы у 2029 годзе павінны быць завершаны асноўныя будаўнічыя работы з уводам аб'екта ў 2030 годзе. Рэканструкцыя ідзе цалкам па плане, і ўсе вызначаныя тэрміны дарожнікамі вытрымліваюцца. Выхад на фінішную прамую першай чаргі лепшае таму пацвярджэнне. Тацяна Пімёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».